зямлі два палюсы, паўночны і паўднёвы. Падобным чынам дзеляць беларускае грамадства спрэчкі на некаторыя важныя тэмы, настолькі палярныя думкі ў нашых суграмадзян па адных і тых жа пытаннях. Правакуе гэты падзел у тым ліку і прапаганда. Як і навошта? Пра гэта раскажу я, Мікіта Белевіч з прававой ініцыятывы. Прывітанне. І тэма сённяшняга відэа – Беларусь і Расія, брацкія народы. Здавалася, пра што тут казаць? Мы сапраўды дзве вельмі блізкія нацыі. У нас адна гісторыя, адны традыцыі, адна мова. Стоп. Менавіта такі полюс рэальнасці даўно і старанна фармуюць прапагандысты, прычым з абодвух бакоў. Мы жывем у штучна створаным наратыве агульнасці і нават не заўважаем гэтага. Добрай ночі, малышы, а потом нязменная Кацярына Андрэева і расійскія навіны па тэлевізары. Масква як цэнтр сілы і кар'ернага росту і вялікіх грошай. Нам скормліваюць толькі плюшкі ад такога яднання. Адкрытыя межы, вялікія магчымасці, вялікая культура і мова. Давай, адчуй сябе часткай чагосьці грандыёзнага і магутнага. І гэта працуе. Ты неўзаметку пачынаеш адчуваць сябе часткай рускага міру. І вось ужо за мяжой на пытанне «адкуль вы?» адказваеш «з Расіі». Каб доўга не тлумачыць, што гэта за маленькая такая краіна суседняя, Беларусь. Палітыкі не адстаюць. Бясконцае будаўніцтва саюзнай дзяржавы, падпісанне дзесяткаў інтэграцыйных карт, спроба ўвесці агульную валюту, дзень яднання і вішенькай на торце заявы з Крамлі аб тым, што рускія і беларусы наогул адзін народ, як і украінцы, уласна. Вось тут і адказ на пытанне, якая небяспека крыецца ў гэтым надуманым адзінстве. Так, старэйшы брат умее прыкідвацца добрым і шчодрым. Пакуль ты гуляеш па яго правілах, любыя крэдыты і рэсурсы адкрытыя для цябе. Але варта суседу паспрабаваць паглядзець у іншы бок, рэакцыя будзе неадкладнай. Адкрываецца маска вялікай імперыі і рэжым збірання земляў. І вось ужо браты-украінцы з лёгкай рукі ўсё той жа прапаганды ператвараюцца ў ворагаў, нацыстаў і радыкальных нацыяналістаў, якія імкнуцца знішчыць усё рускае. Ці гэта не нагода пачаць вайну? Што ж стаіць за высакапарнымі прамовамі пра вечнае каханне і братэрства з Беларуссю? Можа быць, проста выгаднае геаграфічнае становішча? Буферная зона, дзе добра размяшчаць узбраенне і палохаць імі захад? Яшчэ ў Беларусі падручна атрымаць капітал, паступова скупляючы ўсе прадпрыемствы. Ну і людзі тут працавітыя. Таксама добры рэсурс. Няўжо рэжым у краіне не бачыць гэтага паглынання, спытаеце вы? Бачыць. Патурае і сам спявае песню пра вечнае братэрства. Занадта вялікая яго залежнасць ад бяздоннай маскоўскай кармушкі. І яшчэ адзін, мабыць, найважнейшы момант – нацыянальнае адраджэнне тоіць для рэжыму вялікую небяспеку. 2020 год і масавыя мірныя пратэсты далі нам магчымасць адчуць сябе сабой. З гонарам сказаць «мы беларусы», «мы іншыя», «мы асобныя». Гэтае асаблівае пачуццё сапраўднага яднанню і прыналежнасці да свайго народу дае небывалыя сілы, апору і адчуванне свабоды. Можа, менавіта гэтага больш за ўсё баіцца рэжым. І таму выбірае знаёмую савецкую ідэалогію пра саюз непарушны і ягоныя каштоўнасці. Вывучайце тэму, фармуйце сваё ўласнае меркаванне і не верце прапагандзе. Праца ў ёй такая – падманваць. Было карысна? Падтрымай нас лайкам і каментаром. І, дарэчы, у нас ёсць ролік на гэтую ж тэму для пажылых людзей. Можаш яго смела паказаць сваім бабулі з дзядулям, калі адчуваеш, што яны сумняюцца і гатовыя да дыялогу. Спасылка ў апісанні пад відэа. На сувязі і сустрэнемся на экватары здаровага сэнсу.